Зараз яны даступныя для агляду ў серыі каталогаў. Выданні прэзентавалі ў палацы Румянцевых і Паскевічаў. У аснову палацавай калекцыі легла частка збору культавых прадметаў князёў Паскевічаў, якая ацалела пасля ліквідацыі дамавой царквы палаца. Пазней калекцыя папаўнялася ўзорамі стараабрадніцкай іканапіснай традыцыі і нават рэліквіямі, перададзенымі мытнікамі, спыніўшымі спробу кантрабанды. 4 каталогі ікон – вынік шматгадовай працы некалькіх пакаленняў рэстаўратараў и музейных супрацоўнікаў. Каталоги у полном объеме представляют коллекцию иконопису. Самая ранняя датировка икон, которые хранятся в фондах нашего музея, это 17 век. Это живопись на дереве темперная, резьба по кости. Это иконы, которые самые дорогие из нашей коллекции. Но не менее дорогие и те, которые, может быть, были написаны в более поздний период времени, 19-й, даже начало 20-го, но которые имеют очень драматическую историю. В частности, у нас происходит одна икона из ветки Спас Нерукотворный, которая пострадала в период Великой Отечественной войны, когда освобождался город Ветка. И на ней есть следы пуль. Каталоги адрасаваны широкому колу чытачоў. Выданні ўжо выклікалі вялікую цікавасць.